Евангелле паводле Мацвея. Езус, паклікаўшы 12 вучняў сваіх, даў ім уладу выганяць нячыстых духаў і лячыць усялякую хваробу і усялякую немач. Імёны ж 12 апосталаў такія: першы Сымон, называны Пятром, і Андрэй, брат яго, Якуб Забэдэяў і Ян, брат ягоны, Філіп і Барталамей, Тамаш і мытнік Мацвей, Якуб Алфеяў і Тадэвуш, Сымон Кананеец і Юда Іскарыёт, які і выдаў яго. Гэтых 12 паслаў Езус, наказваючы ім: на шлях язычнікаў не ўзыходзьце і ў гарады самарыйскія не ўваходзьце, але перадусім ідзіце да загубленых авечак з дому Ізраэля. Ідзіце і абвяшчайце, кажучы: наблізілася валадарства нябеснае.